Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Александра Хамоля. Глядзіце ў гэтым выпуску. Сёння ў Калінкавічах прайшоў абласны дзень якасці. У Светлагорску прэзентавалі калекцыю адзення з разумнага тэкстылю. Гомельскія гледачы змаглі ўбачыць на сцэне гісторыю сямейных адносінаў у выкананні народнай артысткі Расіі Ліі Хіджакавай. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння ў Калінкавічах прайшоў абласны дзень якасці. Уручэнне ўзнагарод сумясцілі з вызначэннем задач па павышэнні канкурэнтаздольнасці мясцовай прадукцыі. Як не толькі ўтрымацца на рынку, але яшчэ і атрымаць прыбытак, ведаюць нашы карэспандэнты. Яшчэ некалькі гадоў таму экскурсіі на перапрацоўчыя заводы былі звычайнай справай. Цяпер усё па-іншаму. Сфатаграфаваць дазволіць у лепшым выпадку тэрыторыю прадпрыемства, без наведвання вытворчых памяшканняў. У апошні час канкурэнцыя, асабліва на знешніх рынках, настолькі ўзрасла, што на прадпрыемствах вымушаны захоўваць у строгай тайне як рэцэптуры, так і тэхналагічныя асаблівасці. Нават у Еўрапейскім Саюзе, нягледзячы на дэклараваную адкрытасць рынкаў, некаторыя тавары да суседзяў трапляюць з вялікімі цяжкасцямі. У Дзяржаўным камітэце па стандартызацыі кажуць, што часта перашкоды ствараюцца штучна, а для іх пераадольвання патрэбна сапраўды высокая якасць прадукцыі. Бадай самы значны патэнцыял на Гомельшчыне ў прадпрыемстваў перапрацоўчай галіны. Падчас абласнога дня якасці арганізавана выстава прадукцыі прадпрыемстваў Палескага рэгіёна. У кожнага залатыя і сярэбраныя ўзнагароды міжнародных выстаў. Действительно, потребительские характеристики нашей продукции очень высоки. И наши предприятия движутся, создают новые оригинальные виды продуктов. И это очень здорово, что эта продукция признается не только у наших ближайших соседей, но и далеко за пределами страны, потому что основная доля пищевой продукции сегодня поставляется на экспорт. Намінантаў конкурсу «Лепшыя тавары Рэспублікі Беларусь» вызначалі спачатку на абласным узроўні. Паказчыкі пераправерылі ў дзяржстандарце і толькі потым агучылі канчатковыя вынікі. Адпаведныя дыпломы атрымалі яшчэ 25 прадпрыемстваў Гомельшчыны. Апрача таго, уручаны спецыяльныя ўзнагароды «Лепшы ў галіне» і «Лепшы ў рэгіёне». А таксама упершыню дыпломы «Стабільная якасць». Разам з прадпрыемствамі, якія на рынку ўжо не адно дзесяцігоддзе, такімі як «Гомсельмаш», «Светлагорскі хімвалакно» і «Добружскі фарфор», параўнальна малады тураўскі малочны камбінат. У спісе лепшых таксама БМЗ, Спартак, Гомельскі хімзавод, Калінкавіцкі, Гомельскі і Жлобінскі мясакамбінаты. У выніку праведзенай мадэрнізацыі ў тэхнічным плане прадпрыемствы Гомельскай вобласці ўжо не тыя, што былі яшчэ гадоў 10 таму. Але нават гэта не гарантуе вытворцам спакойнага жыцця. Разам з высокай якасцю у рыначных прыярытэтах яшчэ і канкурэнтаздольныя цэны. Все это новое оборудование должно давать в первую очередь отдачу за счет того, что за счет снижения затрат на ее производство. Потому что рынок как Республики Беларусь, так и рынок СНГ и да и мировой рынок, он перенасыщен продукцией. И в этой конкурентной гонке может выиграть только тот, кто может предложить товар дешевле, но качественнее. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Игорь Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Калінкавічаў. Інавацыі ў швейнай вытворчасці Светлагорск хімвалакно прэзентавала калекцыю адзення з разумнага тэкстылю. Яно прызначана для спорту і актыўнага адпачынку. Пра перавагі і перспектывы выкарыстання падобных тканін даведалася Кацярына Сапельнікава. Разумная тканіна – гэта распрацоўка светлагорскага прадпрыемства «Хімвалакно». У асартыменце 12 відаў трыкатажных палотнаў. Напрыклад, тканіна, якая хутка ўбірае і выпарае вільгаць. Цела застаецца сухім і падтрымліваецца аптымальны тэмпературны рэжым. Яе выкарыстоўваюць для стварэння разумных футболак. У некаторыя з іх робяць устаўкі з тканіны з антыбактэрыяльным эфектам. Існуюць і ніткі з застуджальным эфектам. Они позволяют подавить рост бактерий, если это имеется в виду антибактериальная нить. Они позволяют легко распределять влагу между слоями одежды, и таким образом ощущение создается, что одежда постоянно сухая. Разумныя ніткі прызначаны не толькі для стварэння спартыўнага адзення і тэрмабялізны, але і для вырабу медыцынскіх бінтоў і бандажоў. Сярод заказчыкаў вытворцы тэкстылю з Беларусі і блізкага замежжа. Мы разработали текстильное полотно для компании «Декатлон». Это спортивное полотенце, которое позволяет спортсмену быстро вытереться, и она быстро впитывает влагу, и при этом очень быстро высыхает. Кацярына Сапельнікава, тэлерадыёкампанія «Гомель» пры падтрымцы агентства тэленавінаў са Светлагорска.
Сегодня у Гомелі адбылося пасяджэнне праўлення абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын. Мерапрыемства праходзіла ў пашыраным фармаце. На парадку дня роля арганізацыі ў развіцці жаночага прадпрымальніцтва. Малы бізнес-эканамісты называюць галоўнай рухаючай сілай эканомікі. Гэта працоўныя месцы і падаткі. Да таго ж вялікія паспяховыя кампаніі часцей за ўсё вырастаюць з адной невялікай бізнес-ідэі. Прадпрымальніцтва на жаночае і мужчынскае, канешне, ніхто не падзяляе. Фарміраванне эканамічнага мышлення і стымуляванне менавіта жыхарак рэгіёна да рэалізацыі ўласных бізнес-ініцыятыў. Такія мэты ставіць перад сабой абласны саюз жанчын. Выпрацаваць тактыку работы ў гэтым напрамку дапамагаюць партнёры. Гэта мясцовыя ўлады, бізнес-школы, арганізацыі, агенствы па падтрымцы прыватнага бізнесу і вышэйшыя навучальныя установы. В Беларуси достаточно активные женщины, обладающие правами. У белорусских женщин высокий уровень образования, даже выше, чем у мужчин. Они достаточно инициативные и могут брать управление на себя, принимать на себя риск. Но, конечно, говорить о том, что нужно поддерживать отдельно, например, только женское предпринимательство, это неправильно. Поэтому и сегодня ведется речь о том, что нужно создавать условия для развития предприимчивости, инициативы, возможности реализовать себя. Ну а кто, как не белорусская женщина, способен потянуть и решить эту проблему? Поддержка предпринимательства – это одна из наших основных задач, потому что вопросы самозанятости, вопросы прибыли, наверное, это немаловажно. Это благополучие семей, благополучие каждой женщины. И мы хотим подумать, какой вклад мы можем внести, как мы можем поддержать женщину-предпринимателя. У навучальных установах Гомеля прымаюць меры, накіраваныя на зніжэнне залежнасці навучэнцаў ад сотавых тэлефонаў. Вярнуць дзяцей з віртуальнага свету ў рэальны сёння гэта, магчыма, і не самая галоўная, але актуальная задача. Якім чынам яе спрабуюць вырашыць у 24-й сярэдняй школе, ведае Олег Сенцюроў. Першыя сотовыя тэлефоны з'явіліся ў продажы ў 1983 годзе. Гэты ўзор больш позні, 1994 года. Ні аб якім інтэрнэце тады і размова не ішла. Добра, калі на такім апараце атрымлівалася проста патэлефанаваць. Падчас заняткаў карыстацца сотовымі тэлефонамі ў 24-й гомельскай сярэдняй школе забаронена катэгарычна. У спецыяльны сейф іх ніхто не хавае, але патэлефанаваць ці адказаць на званок не атрымаецца. У адміністрацыі школы пагаджаюцца, прагрэс не спыніць і поўнасцю забараніць выкарыстанне сотовых не атрымаецца. Але калі сёння тэлефоны прыносяць нават дзеці з падрыхтоўчай групы, гэта ўжо яўны перабор. Дети приходят к нам в субботнюю школу будущих первоклассников, где мы готовим их уже к поступлению в школу, где психологические занятия с ними проходят. И даже на 2 часа, которые приводят их в субботу родители, даже умудряются дать детям телефоны именно и на эти занятия. Для таго, каб бацькі маглі падтрымліваць сувязь з дзецьмі, падчас іх знаходжання ў школе дарослым паведамілі нумары сотовых тэлефонаў настаўнікаў. У выніку нейкіх пазаштатных сітуацый можна звярнуцца да іх. Праўда, поўнасцю вярнуць дзяцей у рэальны свет атрымліваецца не заўсёды. Падчас перапынкаў мабільныя тэлефоны з'яўляюцца ў руках большасці вучняў. Астатнія кажуць, што ў такія хвіліны адчуваюць сябе не вельмі утульна, нават паразмаўляць няма з кім. Для игр, для звонков родителям, когда пришел со школы и ушел со школы. Я звоню родителям, иногда играю. Большасць дзяцей бавіць час за мабільнымі гульнямі. Выхад у інтэрнэт ім проста недаступны, да і пароль ад Wi-Fi вучням не паведамляюць. Па назіраннях настаўнікаў, каб поўнасцю вярнуць дзяцей з віртуальнага свету ў свет рэальны, неабходна каля 1 тыдня. Тады школьнікі адвыкаюць ад пастаяннага карыстання сотавымі. Увогуле праблема аказалася настолькі актуальнай, што школьны узорны аматарскі танцавальны калектыў нават прысвяціў ёй спецыяльны нумар «Свет вакол нас». Фабула зразумелая без слоў. Падчас паездкі ў аўтобусе маладыя людзі настолькі захоплены сваімі мобильными, что не бачыць нічога навокал. Аўтобус ламаецца ў месцы, дзе няма інтэрнэту, і падлеткам адкрываецца зусім іншы свет. Але машыну хутка ремонтуюць, і навакольная прыгажосць са спевамі птушак зноў пазабытая. Маладыя пассажиры вернулись у виртуальную простору. Телефоны, интернет. Дети очень много уделяют этому внимания, поэтому наша задача была показать, что есть еще что-то более красивое в мире, чем интернет, и более интересное. Олег Сенцюроў, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». З нагоды Сусветнага дня здароўя сёння на пляцоўцы Гомельскага медыцынскага каледжа разгарнулася тэрыторыя здароўя. Навучэнцы і выкладчыкі медыцынскага каледжа прапанавалі ўсім жадаючым вымераць свой артэрыяльны ціск і вызначыць індэкс масы цела.
Асноўнай тэмай работы пляцоўкі сёлета стала прафілактыка дэпрэсіўных расстройстваў. Ад дэпрэсіі пакутаюць людзі ўсіх узростаў, незалежна ад сацыяльнага статусу. Гэтая хвароба негатыўна адбіваецца на працаздольнасці чалавека. Навучэнцы каледжа прапанавалі свае спосабы барацьбы з дэпрэсіяй. Яны падрыхтавалі серыю добрых пажаданняў, упакаваных у паветраныя шары, а таксама салодкія антыдэпрэсанты, шакалад і цукеркі. Ствараць добрый настрой на пляцоўцы дапамагали ростовые ляльки. Хорошее настроение – это лучшее средство от депрессии. Сегодня наши учащиеся создают это хорошее настроение горожанам. Создают с помощью конфет, с помощью добрых пожеланий, с помощью юмора, той энергии задора, которая есть у наших молодых людей. Терапия депрессии начинается со слова, с разговора. Ну вот это то, что мы сегодня попытались воссоздать. И кроме того, лучшее средство от депрессии – это смех. Сегодня завершается пятидзённый тур по Беларуси народной артистки России Лии Ахиджаковой. Учора постановку з яе удзелам «Мой унук Веньямин» по пьесе Людмилы Улицкой змогли убачить жыхары Гомельшчыны. На спектакле побывала и наш корреспондент Марина Джалая. Лія Ахиджакова шмат гадоў не была на беларускай зямлі. Таму аматары творчасці гэтай дзівоснай актрысы скарысталіся магчымасцю атрымаць асалоду ад яе непаўторнай ігры на сцэне драматычнага тэатра. Сярод прыхільнікаў, якія з нецярплівасцю чакалі гэтай сустрэчы, была і наша здымачная брыгада. На спектакле людзі пачалі збірацца за паўгадзіны. Прычым, што прыемна ўразіла, многія былі з прыгожымі букетамі. Сярод гледачоў большасці людзі сталага ўзросту. І гэта зразумела, Лія Ахиджакова для шэрагу пакаленняў прыемная асацыяцыя з юнацтвам і маладосцю. Яе творчыя вобразы яскравыя, забаўныя, трагікамічныя, знаёмыя кожнаму і блізкія многім. У спектаклі, прадстаўленым у абласным драматычным тэатры, Лія Ахиджакова паўстала ў вобразе уладарнай жанчыны Эсфір, якая больш як 40 гадоў таму страціла на вайне амаль усю сваю сям'ю. І зараз жыве з дарослым сынам Лёвай, для якога вырашыла знайсці нявесту, але выключна з яўрэйскай, як і сама сям'і. І зрабіла гэта падчас поездки у родный Бобруйск. Она такая маленькая, знаешь, светленькая. И глаза эти. Вот ты понимаешь, как будто Господь Бог на тебя смотрит. Нягледзячы на пратэсты родных, Эсфір напралом ідзе да сваёй мары – пажаніць Лёву і Софью, працягнуць род і дачакацца ўнука. Нават імя яна сама для яго прыдумала – Веньямин, у гонара свайго нябожчыка мужа. І сын спачатку не ў стане супрацьстаяць матчынай бескампраміснай волі. Вчера я ему говорю: Лёва, сынок, завтра вторник. Ты уже должен девочке сделать предложение, иначе она будет думать, Бог знает что. И что? Да что? Заладила. Вот пошли подавать эту заявку. Лёва ўсё ж таки ажаніўся з Соф'яй, але адразу пасля вяселля у прамым сэнсе збег ад жонкі ў Новасібірск, дзе праходзілі яго навуковыя даследаванні. А дзяўчына засталася жыць у свякрові, нібыта ў палоне, свайго смутку і ілюзорных чаканняў Эсфір на тое, што ўсё яшчэ ўладзіцца. А потым усе надзеі разбураюцца, як картачны дамок. Соф'я аказалася не яўрэйкай, яе ўдачарылі ў маленстве. Лёва дасылае ліст з просьбай дапамагчы скасаваць шлюб, бо знайшоў сабе жанчыну па сэрцы, і яны ўжо чакаюць дзіця. Адначасова высвятляецца, што цяжарны ад свайго былога аднакласніка і Соня. І тут усё завяршаецца нечакана. І Эсфір сваю неўтаймаваную энергію скіроўвае ў новае русло, на цяжарнасць Соф'і і чаканне з'яўлення на свет яе дзіцяці, якога яна ўжо загадзя лічыць сваім унукам – Веньяминам. Марина Джала, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель». Сегодня православная церква святкуе благовешчанне Прасвятой Богородицы. Это одно з 12 галоўных святаў. Яно непераходнае і заўсёды святкуецца 7 красавіка. Назву благовешчання свята атрымала ў памяць аб добрай вестцы. У гэты дзень Дзеве Марыі з'явіўся архангел Гаўрыіл і абвясціў аб будучым нараджэнні Ісуса Хрыста, Сына Божага. Особое значение свята подкрэсліваецца тым, што сёння, нягледзячы на вялікі пост, у храмах служыцца поўная літургія. Акрамя таго, благавешчанне ўсім вернікам, якія трымаюць пост, даецца паслабленне. У гэты дзень прынята звяртацца з малітвамі да Богородицы, як заступніцы перад Богам за людзей.
Гэта і іншыя навіны вы можете знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працаваў Александр Гамоля. Добрых вам навінаў, сачыце за эфіром.